Доброй раніцы, царква. Рад бачыць кожнага. Я думаю, што вы ўжо даўно не чулі беларускую мову, таму трэба выпраўляць гэту сітуацыю. Уявіце сабе такую сітуацыю. Вось, вы ідзеце па садзе і бачыце дрэва. І яно пакрыта прыгожымі, зялёнымі, на выгляд здаровым лісцем. Але калі вы прыглядзеўшыся, убачыце, што на ім няма ніводнага плада. Ну, канешне, калі гэта сезон, калі там павінна штосьці быць, яблыка ці груша, і вы нічога не бачыце. Я думаю, што ваша ацэнка гэтага дрэва адразу змяняецца. Вы зразумееце, што з ім нешта не так, яно можа быць хворым, бясплодным ці проста бескарысным, або проста мёртвым. І менавіта так Ісус глядзіць на з'яву, якая з'яўляецца адной з пагрозаў для царквы. І гаворка ідзе аб намінальным хрысціянстве. Слова «намінальны» азначае названы па імені, але не мае рэальнага зместу. Гэта як пустая абалонка, як кашалёк без грошаў, штосьці знешні выгляд нейкі ёсць, а ўнутры нічога няма, ніякай карысці. І сёння праз сваё слово Христос, Ён заклікае нас зазірнуць за гэтае лісце сваёй знешняй рэлігійнасці і задаць сабе найважнейшае пытанне: а ці ёсць у маім жыцці гэты сапраўдны духоўны плод? І самы яркі біблейскі партрэт такога чалавека, намінальнага хрысціяніна, мы бачым у звароце да ладыкійскай царквы. Ладыкія быў багатым, самадастатковым горадам. І вось што кажа ім Христос. Гэта напісана ў Адкрыцці, 3 раздзел, з 14 верша. «І анёлу Лаадыкійскай царквы напішы: гэта кажа Амен, сведка верны і праўдзівы, начальнік стварэння Божага. Ведаю справы твае, што ты ані халодны, ані гарачы. О, каб быў ты халодны або гарачы! Дык дзеля таго, што ты цёплы, ані халодны і не гарачы, я маю выплюнуць цябе з вуснаў маіх. Бо ты кажаш: я багатым і ўзбагаціўся, і не маю аніякае патрэбы, і не ведаеш, што ты гаротны, і жалю годны, і ўбогі, і сляпы, і голы». Тут апісваюцца 3 станы чалавека. Халодны – гэта той, хто адкрыта не верыць, з ім усё зразумела, і гэтаму чалавеку трэба расказваць пра Бога і весці да Хрыста. Гарачы – гэта той, хто гарыць верай, чыё жыццё яно цалкам аддадзена Богу. І цёплы – гэта намінальны хрысціянін. Ён не супраць Бога, але і не для яго. Ён за Бога па нядзелях у раніцу, а астатні час жыве так, як быццам Бога няма. І яго галоўная праблема ў самападмане. Ён задаволены сабой, але Бог бачыць яго сапраўдны стан, духоўную слепату і нагату. І перш чым казаць аб прыкметах гэтага чалавека, давайце звернем увагу на прычыны, якія прыводзяць да такога стану. І першае – гэта сямейныя традыцыі, а не асабістая вера. Чалавек прытрымліваецца прыкладу старэйшага пакалення, але не робіць свядомага выбару веры. Хрышчэнне, наведванне царквы, нядзельнай школы – гэта проста традыцыя, а не следства сустрэчы чалавека з Богам. Другое – гэта павярхоўнае веданне Пісання. Абмежаванае і нерэгулярнае чытанне Слова Божага не дазваляе пазнаць чалавеку характар Бога і глыбіню яго волі. Трэцяе – гэта фокусоўка на вонкавым, знешнім, а не на сэрцы. Вялікае значэнне надаецца нейкім абрадам і традыцыям у той час, як унутраны стан яго сэрца, пакаянне, пакора, любоў – гэта ўсё ігнаруецца. І мы ведаем з вами вядомы прыклад прытчы, калі чалавек, фарысей і мытар прыйшлі ў храм памаліцца. І мы ведаем, што гэты фарысей, ён ідэальна выконваў усе рэлігійныя нейкія парадкі, прадпісанні, але яго сэрца было напоўнена гонарам і асуджэннем. І чацвёртае – гэта памылковае ўяўленне аб збаўленні. Перакананне, што дастаткова адзін раз паверыць у Бога або прайсці нейкі абрад, каб атрымаць збаўленне – гэта неправільнае уяўленне. І мы ведаем, што ў Якуба, 2 раздзел, 17 верш напісана: «Гэтак і вера, калі не мае ўчынкаў, сама па сабе мёртвая». Чалавек, ён спрабуе закласці 2 падмуркі адразу. Адзін для духоўнага жыцця
нядзелю раніцай, а іншы для рэальнага жыцця увесь астатні тыдзень. Ён хоча дагадзіць і Богу, і свету, але такі падвойны падмурак ён не вытрымлівае ніякага ціску. Хрысціянін, які можа сёння выходзіць прапаведаць, напрыклад, аб сумленнасці, а на працы будзе ўдзельнічаць у нейкіх схемах адхілення ад падаткаў, апраўдваючы гэта суровай рэальнасцю. Вось гэты чалавек, ён спрабуе закласці гэтыя два падмуркі. Стан цеплыні ён настолькі небяспечны, што Гасподзь кажа суровыя словы. Ён кажа: «Выплюну цябе з вуснаў маіх». Такая вера гэтага чалавека выклікае ў яго агіду. Але гэта не прысуд людзям, а прысуд іх стану, каб у нейкім чыне страсянуць іх і прывесці да пакаяння. І далей у 20-м вершы мы адразу бачым дзіўнае запрашэнне, можа адно з нават самых кранальных у Бібліі. Ён кажа: «Вось, стаю пры дзвярах і грукаюся. Калі хто пачуе голас мой і адчыніць дзверы, я ўвайду да яго і буду вячэраць з ім, і ён са мною». У арыгінале гэта дзеяслоў «грукаюся», ён стаіць у форме дзеепрыметніка цяперашняга часу. Гэта азначае не адзінкавы стук, але сталае бесперапыннае дзеянне. Вось стаю каля дзвярэй і пастаянна грукаюся. Христос, ён не пакідае нас і не сыходзіць пасля першай жа няўдачы. Ён цярпяліва і настойліва грукае ў дзверы нашага сэрца зноў і зноў і чакае, калі мы адкроем гэтыя дзверы. Ён іх не ламае, ён ветліва грукае і чакае. Рашэнне не ў тым, каб старацца штосьці рабіць больш, а проста трэба прыняць гэтае рашэнне, каб проста адчыніць яму дзверы і ўпусціць яго ва ўсе сферы свайго жыцця. Асноўныя прыкметы, якія выдаюць намінальную веру, або гэтыя лісця, знешняя рэлігійнасць, самае вядомае, я думаю, што гэта наведванне царквы проста як звычка, а не голад па Богу. Другое – гэта веды. Мы ўсе умеем цытаваць нейкія вершы з Бібліі, удзельнічаць у дыскусіях, з кімсьці штосьці даказваць, але ў сэрцы пуста. Ніякай пакоры, нічога у нас няма. Трэцяе – гэта вонкавая праведнасць. Мы можам адмаўляцца ад нейкіх гучных, такіх вядомых грахоў, але грыбаваць там нейкім гонарам, асуджэннем, крывадушнасцю і гэтак далей. Ну і таксама яшчэ адно папулярнае – гэта рэлігійная гаворка. Мы ўсе ведаем гэты так называемый хрысціянскі лексікон. Мы можам казаць «дзякуй Богу», «слава Богу», «брат», «сястра». Але калі мы так кажам, ці ёсць у нас гэтыя рэальныя пачуцці да нашага брата або сястры? А што ж з'яўляецца пасведчаннем сапраўднай веры? Сапраўдная вера – гэта не чалавечыя намаганні, а натуральнае следства жыцця з Христом. І ў Яна 15 раздзел, 5 верш напісана: «Я – виноградная лоза, вы – галіны. Хто застаецца ўва мне і я ў ім, той прыносіць мноства плодоў, бо без мяне вы не можаце рабіць нічога». Гэта плён духу, мы все ведаем, які апісаны ў Галятам. І самае вядомае, што трэба рабіць, гэта пасведчанне сапраўднай веры, гэта пакаянне і зварот. Другое – гэта любоў да Слова Божага. Прага чытаць Біблію штодня, каб чуць голас Збавіцеля. Трэба практыкаваць малітву як пастаянных зносін з Богам, а не просьбы аб нейкіх матэрыяльных выгодах. Трэцяе – гэта сведчанне. Калегі і сябры, яны павінны бачыць нашу веру, таму што будуць бачыць перамену ў нашым жыцці. А калі гэтай перамены няма, тады трэба тут ужо задумацца. Каштоўнасці валадарства, нашы вырашэнні, яны вызначаюцца не поспехам і грашыма гэтага свету, але любоўю да Айца. Магчыма, гэта сёння нейкі стук у ваше сэрца чутны гучней за ўсё. Апостол Павел, ён прямо кажа нам у 2 Карынцянам, 13 раздзел, 5 верш. «Выпрабуйце саміх сябе, ці ў веры, саміх сябе вы спрабуйце. Ці вы не ведаеце саміх сябе, што Ісус Христос у вас, хіба што вы ў нечым няздатныя». Не пытайцеся сябе, ці быў я ў царкве. Задайце сабе лепш пытанне, ці бачу я ў сваім жыцці хоць нейкі плён духа. Ці станаўлюся я больш радасным, мірным? Ці адчуваю я голад па Богу?
Ці прагну я молиться і вивчати Його Словом? Хто керує моїм часом? Моя раніця починається з телефона ці з молитви? Мої виходні плануються вокруг Христа, ці Христос утискається в наші плани? Хто керує моїми відносинами? Я дарую так, як мені дарували? Я люблю тих так, як вони люблять мене, ці тільки ніяких людей мені симпатичних? Що я відчуваю, коли зграшаю? Легкий дискомфорт або некий холодний боль розриву відносин з зайцом? Ці, може, я наогул нічого не відчуваю? І що ж робити? Адказ ён вельмі прост, але і складаны ў гэты момант. Першае, што трэба зрабіць, гэта прызнаць. Сцягнуць маску перад Богом. Гэта не проста канстатаванне факту, што вось, да, я грэшнік, але гэта назваць рэчы сваімі імёнамі перад тым, хто і так усё бачыць. Сказаць: Господи, да, я ў нейкім чыне гэты ладыкіец, я жыў у ілюзіі сваёй духоўнай дастатковасці, я давяраў нейкім сваім рытуалам і традыцыям больш, чым табе. Моя вера была зручнай і нічога мне не каштавала, і ні ў чым мяне не абмяжоўвала. Яна была цёплай, гэта значыць бескарысна для цябе і для навакольных. Я быў бясплодны, і за вонкавай ліствой маёй рэлігійнасці не было ні любві, ні радасці. І гэта крок сумленнасці. Перастаць параўноўваць сябе з іншымі, а пачаць параўноўваць сябе са стандартам Хрыста. Другое, трэба пакаяцца, здзейсніць радыкальны разварот. Біблейскае пакаянне – гэта не проста пачуццё віны ці нейкага шкадавання. Гэта змена выявы думак, змена курсу жыцця. Гэта не проста папрасіць прабачэння, а прыняць рашэнне разгрануцца на 180 градусаў. Адвярнуцца ад самазаспакойнасці, крывадушнасці, кампрамісу з грахом і самастойнага кіравання сваім жыццём. І пайсці да Бога. Зрабіць Яго цэнтрам сваёй сістэмы каардынат. Гэта свядомы выбар падпарадкаваць свае жаданні, планы і амбіцыі Яго волі. Гэта крок рашэння. Воля, яна ўключаецца ў дзеянне. І трэба казаць: Господь, з гэтага моманту я выбіраю ісці ў Тваім напрамку, а не ў сваім. Трэцяе – гэта адкрыць, перадаць права ўласнасці. Адкрыць дзверы – гэта значыць добраахвотна перадаць Хрысту ключы ад усіх пакояў свайго сэрца. І сказаць: Господі, увайдзі ва ўсё, не заставайся ў папярэднім пакою майго жыцця, як нейкі ганаровы госць. Увайдзі ў мае фінансы, увайдзі ў мой шлюб і мае адносіны, увайдзі ў маю працу, у мае мары і нават адпачынак. Вазьмі вяршэнства. Я стаміўся быць гаспадаром свайго пустога і бессэнсоўнага жыцця. І гэта безумоўная рэшта перадачы сябе ў рукі любячага Богам. І чацвёртае – гэта знаходзіцца, заставацца ў жыццёвай сувязі. І тут крыецца галоўны сакрэт пладаноснага жыцця. Плён – гэта не вынік нашых тытанічных намаганняў, а натуральнае следства блізкіх адносін. Наша задача не з усіх сіл трэсці гэтай галінкі, напружваючыся і спрабуючы выціснуць сябе хоць нейкае падабенства гэтага плёну, напрыклад, цярпення, любоў, радасць, таму што гэта прывядзе толькі да выгарання. Наша задача – быць прышчэпленай галінай да жывой лазы, да Хрыста. Знаходзіцца ў ім – гэта значыць кожны дзень, кожную гадзіну, кожную хвіліну падтрымліваць з ім жывыя адносіны, праз малітву і разважання над Яго словам. Давяраць Яму і залежаць ад Яго, чэрпаць ад Яго сілы. І тады гэты плод, ён з'явіцца сам, натуральна, немінуючы, мы нават гэтага не заўважым, як на здаровай галінцы, злучанай з вінаграднай лазой. Гэта непазбежна атрымаецца і здарыцца. Мы нават гэтага не заўважым. І гэта крок знаходжання. Гэта не разавае дзеянне, а лад жыцця. Гэта кожны дзень заставацца ў ім, давяраць Яму і дазваляць Яму жыць сваім жыццём у нас. Давайте мы перастанем быць хрысціянамі па імені, але станем хрысціянамі па суці. І зараз група будзе выходзіць, і у нас будзе прастаўленне. Гэта час, калі мы сапраўды можам звярнуцца да Бога. Я яшчэ раз нагадаю гэтыя 4 крокі. Першае – гэта прызнаць, пакаяцца, адкрыць і знаходзіцца.
Я хочу, каб гэты 4 пункты яны засталіся, мы разважалі пра гэта. Не толькі сёння, калі мы потым пойдзем да хаты, але калі б на працягу нашага тыдня мы думалі аб тым, а ці з'яўляюся я сапраўдным хрысціянінам? Ці, можа, проста намінальны хрысціянін, які прыходзіць у нядзелю на служэнне, пасядзіць, паразмаўляе са сваімі там сябрамі і пойдзе да хаты, і будзе займацца сваімі нейкімі справамі. Можна выходзіць на гэтае месца і казаць, як я вас моцна люблю, але калі, напрыклад, здарыцца якая-небудзь сітуацыя, і вам будзе патрэбна моя дапамога, а я скажу, ну я не магу. Што вы будзеце адчуваць у гэты момант? Можна шмат адсюль казаць, але калі нашы справы яны разыходзяцца з нашымі словамі, тады гэта вялікая праблема. Людзі не будуць бачыць у нас сапраўднага хрысціяніна. У майго бацькі была такая некалі гісторыя, што ён папрасіў, яму патэлефанаваў сябар і кажа, вось, дапамажы, мне трэба вельмі купіць добры матацыкл. А мой бацька ў гэтым добра разбіраўся, ён ведаў, што як, але ў гэты час ім проста захацелася паспаць. Ну, пасля служэння прыйшоў, стаміўся чалавек, я думаю, такое з кожным бывае. І ён сказаў, не, прабач, я не магу. Ну, той, ну, ладно, і бросіў трубку. І потым на наступную нядзелю мой бацька бачыць, што гэты хлопец, але яны ўсё добра сябравалі, з ім не прывітаецца, штосьці праходзіць. І ён пачуў штосьці неладнае. І ён падыходзіць да яго і кажа, а чаму ты так са мной? Ну, што здарылася? А ён кажа, вось, я калі табе патэлефанаў, мне вельмі была патрэбна твая дапамога. І я чакаў, што ты дапаможаш, а ты адказаў мне. І майго бацьку так моцна былі ўгрызенні гэтай сумленнасці, таму што ён не зрабіў гэтага. Ён мог гэта зрабіць, але проста ён захацеў паспаць. Канешне, ён папрасіў прабачэння, але проста гэта прыклад таго, што ў нашым жыцці бываюць такія сітуацыі, калі нам трэба памочь. Можа, нам нават не хочацца, але гэты прыклад, ён будзе мяняць не толькі наша жыццё, а і жыццё іншых людзей. Давайце мы будзем разважаць над гэтым і сапраўды думаць, а ці намінальны я хрысціянін, ці не. Таму што гэта тое пытанне, якое вельмі актуальна на сённяшні момант. Давайте мы с вами встанем и помолимся.